Прычынамі смяротнасці ў вобласці традыцыйна застаюцца сардэчна-сасудзістыя захворванні і анкалогія. Гэта агульнасусветная тэндэнцыя. Для выяўлення захворванняў на ранніх стадыях у рэгіёне праводзяцца скрынінгавыя праграмы. Развіваюцца новыя метады аказання медыцынскай дапамогі. Працягваецца і праграма па пераходу да ўрачоў агульнай практыцы. Сегодня по итогу 2019 года уже 87,8% переведено на врача общей практики. И на 2020 году мы выйдем на 100%. То есть мы укомплектовываем сперва первичное звено врачом общей практики и со следующего года начнем укомплектовывать больше специалистов узких. Флагманам у аказанні медыцынскай дапамогі застаецца Брэсцкая абласная бальніца. У пачатку студзеня яна атрымала статус клінічнай. У установе аховы здароўя вядуцца даследаванні па таракальнай сасудзістай хірургіі, панкрэаталогіі і транспланталогіі. Пераймаць вопыт брэсцкіх хірургаў вясной прыедуць калегі з Украіны. Не застаецца па-за ўвагай і матэрыяльна-тэхнічная база. Паступова абнаўляюцца аддзяленні. У бальніцы ў мінулым годзе пралечана больш за 30 тысяч пацыентаў і праведзена 19 тысяч аперацый. Примерно 1000-2000 примерно прибавляем каждый год по количеству пролеченных пациентов, по количеству операций. Хирургическая активность у нас приблизилась к 80%, то есть из 100 человек мы 80 оперируем. Для областной больницы это как бы очень хороший показатель. Трансплантологическая служба у нас тоже развивается. Для нас очень важно расширение объема операций, то есть не только почки, но и печени. В прошлом году мы пересадили двум пациентам печень. У цэнтры ўвагі і пытанне дзяцінства. Сёлета ў вобласці нарадзілася звыш 10 тысяч немаўлят. Гэта некалькі менш, чым летась. Але рэгіён працягвае утрымліваць першыя пазіцыі па прыросце насельніцтва. Сёлета распачалася і маштабная работа па будаўніцтве новага корпуса дзіцячай абласной бальніцы. Строительство вот этого нового корпуса, соответственно, новое оборудование, новые методы совершенствование работы, где будет устанавливаться процесс, там, и магниторезонансный планируется метод диагностики, компьютерный томограф вот в ближайшее время будет устанавливаться. У вобласці паспяхова рэалізуюцца і рэспубліканскія праграмы. Есть показатели, которые идут по детской смертности улучшены, есть показатели, которые по инвалидности улучшены. То есть ряд показателей, которые область действительно достойно выглядит. Под эти программы предусмотрено финансирование, предусмотрена закупка оборудования соответствующая. Это все идет своим чередом. Но на сегодняшний день уже практически осуществлена закупка несколько такого оборудования, как литотриптор. Это идет поставка компьютерных томографов, вы, наверное, знаете, да, в Пинск. Значит, и в этом году предусмотрена еще один из районов компьютерная томография. Сёлета падвядзе вынікі дзяржаўная пяцігадовая праграма «Здароўе народа і дэмаграфічная бяспека» на 2016-2020 гады. Яна накіравана на даступнасць медыцынскай дапамогі і паляпшэнне якасці жыцця насельніцтва. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».